Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з творам Якуба Коласа на ростанях. Кніга першая у палескай глушы. Часткі з 25 па 30 уключна. Якуб Колас на ростанях у палескай глушы, 25 частка. Выходзіла так, што стараста казаў праўду. Гэтага здання, напэўна, трымалася і ўсё цельшынскае насельніцтва. І які чорт падбіў яго прыткнуць і свае 3 грошы. Каб не гэты паганы рубель, нічога такога і не выйшла б. Добра яшчэ, што ўсё гэта так скончылася. А мог лявон і не падняцца. І так яго на руках у хату занеслі. Лабановіч хадзіў па пакоіку і разважаў над гэтым здарэннем. Яму было крыўдна тое, што сам ён мужык, а не ведаў мужыцкіх звычаяў і зрабіў па прыказцы: «Уткні мяне, Божа, куды мяне не трэба». І наогул трэба зазначыць, што ён не ўмее трымаць сябе з людзьмі. Узяць хоць бы яго сустрэчу з паннай Людмілай. Яму сорамна стала перад самім сабою. Ён нават пачаў сам сябе лаяць, кпіць і насміхацца з сябе. «Дурань ты, брат, дрэнь! Думаеш, што ты разумны, а ўся цана табе – шчарбаты грош, кавалер, тьфу!» З гэтымі думкамі ён прыпыніўся каля люстэрачка. На яго пазіраў другі Лабановіч, надзьмуты і зняважаны. «Ух, рыла!» – прамовіў Лабановіч свайму адбітку і адышоўся. Прыпыніўшыся другі раз каля люстэрка, ён ужо глянуў крыху ласкавей на сябе і спагадна прамовіў: «Нічога, брат, не наракай на мяне. Як-небудзь будзем жыць на свеце». Яму тут прыпомніўся адзін чалавек, якога ён ведаў, калі быў яшчэ малы. Гэты чалавек меў звычай размаўляць з сабою самім. Ён гаварыў: «Эх, Паўлючок, кінь ты ўжо гэтыя згрызоты! Ці ты адзін такі на свеце?» Думкі яго пайшлі ў другім кірунку, і непрыметны настаўнік зноў пагадзіўся сам з сабою. Да яго зноў вярнуўся добры настрой і, стоячы каля люстэрачка, ён сам сабе строіў міны, сам сабе падсмейваўся. Каб хто пабачыў збоку, то, напэўна, падумаў бы, што настаўнік крануўся з розуму. У гэты момант дзверы з кухні адчыніліся, і ў пакой увайшла бабка. «Што, бабка, добрага скажаш?» «А нічога, панечыку, а жыў лявон». «Ну, дзякаваць Богу, а то ён мяне вельмі напалохаў, думаў, што не ўстане». «Гэ, панечыку, ці так яшчэ біліся? Бывала, даўней як завядзецца бойка, усё сяло калоціцца. Пабяруць калы і пачнуць матлашыць адзін аднаго. Проста страхоцце, а гэта, панечыку, глупства». «З чаго ж гэта бойка паўставала?» «Панапіваецца, панечыку, і б'юцца. Ну, вядома, мужыкі. Зімой работы мала, а брыдні так сядзець і пачнуць біцца. Проста калы аб галовы ламаліся». Бабка змоўкла і другім голасам сказала: «Прыехалі нашы паненкі, толькі што з раз'езда прыйшлі». Відаць было, што дзеля гэтай навіны бабка і прыйшла сюды. «А я, бабка, заўтра раненька-раненька ў воласць пайду». «А можа б, вам стараста падводу даў?» «Не, бабка, пайду памалу. Цяпер масленіца, часу ёсць, можа, і падначую там». «А што ж, панечыку, прайдзіцеся, толькі ж ножак вашых шкада». Пайсці ў Хатовічы Лабановіч надумаўся раптоўна. Яму трэба было так ці іначай адгукнуцца на бабчыну навіну, і ён проста адказаў, што пойдзе ў воласць, бо, сказаць праўду, вестка аб тым, што вярнуліся суседкі, яго такі ўсхвалявала. Настаўніку было і прыемна, што ядвіся тут, блізка каля яго, але ён не хацеў паказаць гэтага.
З другога ж боку, яму таксама трэба паказаць Ядвісі і нават бабцы, ды сабе самому, калі ўжо на тое пайшло, што панна Ядвіся яго ўжо і не так цікавіць. Апрача гэтага, ён яшчэ не забыў тую крыўду, якую прычыніла яму панна Ядвіся, калі выказвала свой жаль з прычыны разлукі з Негрусем. Але трэба сказаць, што гэта крыўда цяпер жыла толькі ў памяці, а не ў сэрцы яго. Хіба можна так доўга трымаць крыўду на Ядвісю? І якая гэта крыўда, каб хто запытаўся? Хіба Ядвіся сказала гэта сумыслу, каб абразіць яго? Але ж трэба і характар паказаць, і выявіць станоўкасць і цвёрдасць сваю. Не, гэта ён добра прыдумаў. Што б там ні было, а ў Хатовічы ён пойдзе. На гэтай думцы Лабановіч затрымаўся канчаткова. Вось толькі пытанне, як рана ён пойдзе ў дарогу, ці не лепш пайсці крыху пазней і гэтым даць магчымасць Ядвісе пераканацца, што ён ужо напэўна ведае аб яе прыездзе і тым не меней ідзе ад яе. Ён нават пастараецца пайсці тады, калі яна будзе стаяць каля акна або выйдзе на двор, а ён пройдзе з такім выглядам, нібы гэта стаіць не яна, а якая-небудзь паразка, да якой яму вельмі мала справы. А калі прыйдзецца і спаткацца з ёю, то што ж, ён скажа «добрый дзень», нават і пагаворыць з ёю аб самых звычайных драбніцах. Так, толькі так, яму стала нават чагось весела. Назаўтра, як толькі разнела, Лабановіч быў ужо на нагах. Ён колькі разоў паглядаў на дом пана Падлоўчага, але там было ўсё яшчэ ціха. Настаўнік хадзіў нецярпліва па сваім пакоіку і курыў адну папяросу за другою, прыслухоўваючыся да гукаў, што ішлі са двара пана Падлоўчага. Ён ужо, як мае быць, нарыхтаваўся ў дарогу, сабраў курэцкія прылады, паставіў у куток свой кій і, выбраўшы зручны момант, выйшаў з дому. Цельшынская школа стаяла на рагу дзвюх вуліц. Адна вуліца, прасторная, роўная, шырокая, ішла на чыгунку, другая, невялічкая, бегла ў поле і зараз жа канчалася, перайшоўшы ў дарогу. На прасеку гэтых вуліц, каля саменькай школы, стаяў высачэзны крыж. Ён заўсёды прыцягаў да сябе ўвагу настаўніка і рабіў на яго моцнае ўражанне. Гэты высокі пануры крыж і гэта закінутая сярод палескіх трушчобін школа стаялі, як сіроты. І, здавалася, цесна туліліся адно да другога, як бы ў іх была адна доля. Лабановіч выйшаў на прасторную вуліцу. Па правую руку да вуліцы падыходзіў частакол двара пана Падлоўчага. У куточку дворыка, каля самае вуліцы, стаяла студня. Ступіўшы колькі крокаў па вуліцы, Лабановіч згледзеў так добра знаёмую постаць Ядвісі. З вядзерцам у руцэ яна скоранька ішла да студні. Нейкая дрыготка прабегла па яго жылах, а сэрца ў грудзях застукала мацней. Як пахарашэла яна за гэтыя 3 тыдні! Ён чуў, што яго моцна цягнула да яе, але ён стараўся быць спакойным і не выказваць ёй таго, што адчуваў у гэту хвіліну. Радасць, праўдзівая радасць адбівалася на твары Ядвісі. Гэта радасць свяцілася ў яе цёмных вачах, яна снавалася на яе губках, такіх мілых, такіх прыветных. Чорт бы вас пабраў, дзяўчаты, баламуціце вы нашага брата, і годзе. Але Лабановіч узяў сябе ў рукі. Нават і ценю радасці не паказаў ён, што ўбачыў дзяўчыну. Параўняўшыся з ёю, а Ядвіся стаяла і чакала яго, ён досыць прыветна сказаў «Добры дзень». Пан Ядвіся адказала яшчэ прыветней на яго прывітанне. «Ну як жа вам гасцілася?» – запытаў Лабановіч, але запытаў так,
як пытаюць тады, калі трэба сказаць хоць што-небудзь, без усякага пачуцця і цікавасці да таго, аб чым пытаўся. «Ох, як было весела!» – сказала Ядвіся. Яна хацела яшчэ штось сказаць, але ўтрымалася. «А як вы тут жылі?» «Жыў вельмі добра, чытаў, пісаў, вучыў, сам вучыўся, хадзіў гуляць і пачуваўся, як не трэба лепей». «А куды ж вы сабраліся?» «Надумаўся да воласці даведацца». «І нічога тут не шкада вам пакідаць?» – спытала Ядвіся, і вочы яе засмяяліся хітрай усмешкаю. Сэнс гэтага пытання быў ясны для іх абаіх. Лабановіч на момант апусціў вочы, потым паглядзеў на Ядвісю. «Вас мне шкада пакідаць», – адказаў ён не то праўдзіва, не то з насмешкаю. «Разумей, як хочаш». Яму нават зусім не хацелася цяпер ісці ў Хатовічы, але варушыцца назад ужо не было як. «Ну, бывайце здаровы», – пакланіўся ён і пайшоў. «А вы скора думаеце вярнуцца?» – спытала Ядвіся. «І сам добра не ведаю. Пабачу там», – адказаў Лабановіч, ужо адышоўшыся на колькі крокаў. Ён яшчэ раз пакланіўся і зачасціў так шпарка, як бы хацеў паказаць гэтым, што яму няма калі размаўляць з ёю. Увесь час размовы з Ядвісею Лабановіч чуў, што робіць нейкую гвалтоўнасць над сабою, што гаворыць зусім не тое, што думае і што пачувае сапраўды. «Чаму я, як злодзей, таюся ад яе і ад людзей?» – думаў, ідучы вуліцаю, настаўнік. «Чаму не сказаць ёй, што я так шчыра і так моцна палюбіў яе? І праўда, чаго я так віляю, нашто замятае свае сляды, збівае яе з тропу? Нашто гэта лганнё? Няўжо так робяць і іншыя? Проста няма ў мяне смеласці. Я баюся тае абразы, якая будзе для мяне тады, калі яе сэрца не адгукнецца майму сэрцу. А ўсё ж такі гэта каханне ёсць нейкая хвароба, боль і пакута. Яно захапляе ўсяго, не дае спакою, параджае нейкія няясныя парыванні і вялікі смутак». У лесе было ціха і спакойна. Гэты спакой паволі сходзіў на падарожнага. Ён ішоў, мінаў засыпаныя снегам грэблі і балоты і ўсё думаў аб Ядвісе. Як жывы, вобраз яе стаяў у яго ваччу. Панна Ядвіся прымеціла, што настаўнік за гэты час як бы асунуўся і пахудзеў. У яго вачах яна расчытала нейкія новыя для яе думкі і нейкую затоеную тугу. І сама яна задумалася, і цень засмучэння пралёг на яе маладым і свежым твары. Аб Андрэю так многа думала яна ўсе гэтыя дні, да яго так моцна рвалася яе думка. 26-я частка. «А, вось і вы, міласці просім!» – спаткаў айцец Кірыл Лабановіча. Айцец Кірыл, як заўважыў настаўнік, неяк асунуўся, толькі вочы яго былі яшчэ больш жывыя, больш неспакойныя. «Што ж гэта вы, вучыцелька, так закапаліся ў нашай глушы?» – пытала яго вясёлая румяная матушка. «Ну як жа вам жывецца?» «Дзякую, матушка, жыву памаленьку, ды паціхеньку». «Ну, кажыце, у каго вы там закахаліся?» «Чаму вы думаеце, што закахаўся?» «Ну, як жа гэта можа быць, каб малады хлопец быў незакаханы?» «Ой, вы ўсё хітруеце!» – пастрашыла матушка пальцам. «Там дзесь, у Цельшыне, знайшлі вы сабе мілую. Не гаварыце мне, па вачах бачу». «Праўда, матушка, вы не памыліліся». «А што?» – падхапіла матушка. «Хто ж ваша мілая? Ну скажыце». «Старасціха Алена», – прамовіў Лабановіч. Айцец Кірыл і сама матушка громко засмяяліся. «А я думаю, ці не дачка пана Падлоўчага? Што ж вы вочы апусцілі? Ну, матушка, калі буду жаніцца, дык вас за сваццю возьму», – сказаў Лабановіч. «Возьмите, возьмите,
Такую высвятую вам жонку, што цэлае жыццё дзякаваць будзеце. Вы не знаёмы з дачкою каморніка? Гэта з паннай Людмілаю? Не, не знаёмы. Яна цяпер тут у пісара. Вечарам у пісара бліны будуць. Вось вы і падкаціце да яе. Яна дзяўчына сімпатычная, хоць нашаму настаўніку сэрца пераешце. Матушка, панна Людміла мае столькі кавалераў, што ў мяне і адвагі няма рабіць да яе залёты. Эх, вучителька, нічога вы не разумееце. Яна так зацікаўлена вамі, што будзе вельмі рада, калі звернеце на яе ўвагу. Што ж, дай Божа нашаму гароху ў гаршчок панскі папасці, усміхнуўся Лабановіч. Вас сяляне хваляць, сказаў айцец Кірыл. Вы патрапілі заняць належнае становішча. А за што ім хваліць мяне або ганіць? Спытаў Лабановіч. У іх свая справа, у мяне свая. Нашы інтарэсы не сутыкаюцца, і нам няма за што пасварыцца нават. Вы скромны чалавек, і гэта робіць вам чэсць, адказаў айцец Кірыл. Не, трэба сказаць праўду. Цельшыну шанцуе на добрых настаўнікаў. Толькі што глуш там, як і наогул гэта Палессе. Жаніцца трэба, сказала матушка, тады і глуш не такая страшная будзе. Што жаніцца, махнуў рукой айцец Кірыл. Жаніцца кожны патрапіць, але што з гэтай жаніцьбы? Тым часам маладая служанка айца Кірыла, чырванашчокая паляшучка, прынесла самавар. Селі піць чай. Матушка ўвесь час гаварыла, перадавала вясковыя навіны і розныя плёткі, да якіх яна мела вялікую ахвоту. Паміж іншым, распачала апавяданне аб змаганні за панну Людмілу паміж Саханюком і Дубейкам. Але апавяданне не было даведзена да канца, бо якраз на гэты момант прыйшоў і сам Саханюк. На гэты раз Саханюк быў выфранчаны незвычайна, чыста пабрыты, манішка, гальштук, манкеты. Усё на ім ззяла і зіхацела. Майму супрату і калегу ніжэйшае шанаванне, звярнуўся да Саханюка Лабановіч. Вось маладзец, сельшаўскі вучыцель, пахваліла матушка Лабановіча. Адразу робіць выклік нашаму настаўніку. Вы не так мяне зразумелі, заўважыў Лабановіч. Калега, мой супарад зусім другога парадку. Мы змагаемся з ім за гарцы. Айцец Кірыл зацікавіўся гэтым змаганнем, і Лабановіч расказаў, якое было ў іх змаганне. Айцец Кірыл смяяўся і сам Саханюк. Наш настаўнік, гаспадар, мае кабанка і кароўку, заўважыла матушка. Толькі гаспадыні не стае, дадаў Лабановіч. Так і быць, калега, жаніцеся, зраблю ўжо вам такі падарунак к вяселлю. Аддам сваю сыпку. І добра зробіце, смяяўся Саханюк. Я чалавек практычны, і адкідаць тое, што ідзе на патрэбу чалавеку, лічу неразумным. Калі жыць, дык жыць са смакам, а раскідаць рублі дзеля таго, каб пагадзіць двух буяноў мужикоў, не бачу сэнсу. Саханюк кінуў у бок Лабановіча і засмяяўся. Гісторыя з Ёшкаю была ўжо тут вядома. Лабановіч не знайшоўся, што сказаць. Ён крыху засаромеўся. Так, пацвердзіў і айцец Кірыл, наш настаўнік умее жыць, але спогадзь і спачуванне яго былі на баку цельшынскага настаўніка. Вось што, калега, звярнуўся Саханюк да Лабановіча. Вас прасілі пад вечар да пісара, і мне выпаў такі гонар паведаміць вам аб тым. Нават і запіску вам перадалі. Што ж гэта звярнуў на мяне такую ўвагу? Пытаў Лабановіч, беручы запіску. А каморнічанка там будзе? Запыталася матушка. Не ведаю, не зразу адказаў Саханюк. Ідзіце, вучителька, падганяла матушка. Там паненкі будуць і, напэўна, панна Людміла. Не хочацца мне туды ісці, прамовіў Лабановіч. Не люблю ў вялікай кампаніі быць. Больш любіце быць у кампаніі аднае? Пажартавала матушка. Пісарава гасцінная ярка асвятлялася дзвюма лямпамі.
Пераступіўшы парог і акінуўшы поглядам гасцей, Лабановіч прыпыніўся ў нейкім замяшанні. Да каго наўперад падысці і з кім павітацца? Проста не ведаў хлопец, куды дзецца. Так многа было тут гасцей. Трэба было пачаць гаспадара, але гаспадар сядзеў за столікам, трымаў цэлую жменю карт і пільна ў іх углядаўся. Насупраць блішчаў урадніцкі каўнер. Збоку сядзеў фельчар Гарошка. Ён падганяў пісара. «Хадзі, хадзі, кум, пад туза яму!» Але пісар не спяшаўся. Ён доўга ўглядаўся свае козыры і, здавалася, вось-вось чыхне. Сядзелец па прозвішчу Кляп выказаў усе азнакі нецярплівасці ад такой маруднасці пісара. «Не пары гарачкі, бо так астанешся без аднае, а будзеш гарачку пароць, без дзвюх астанешся». Максім, сын фельчара Гарошкі, лятаў, як матыль, ад аднае паненкі да другой. Як відаць, у гэтай дзейнасці ён быў дужа напрактыкаваны. Лабановіч нямала быў здзіўлены, убачыўшы тут пана Падлоўчага, бо ён крыху пагарджаў пісарскую кампаніяй. Дубейка, заціснуўшы шыю ў накрахмалены цесны каўнерык, вельмі павабна і вельмі прыгожа, як яму здавалася самому, ківаў сваёю птушынаю галавою то да аднае, то да другое паненкі. У глыбіні пакоя на мяккім крэсле сядзела панна Людміла. Пораж з ёю прымасціўся Сухавараў. Цяпер Лабановіч дагадаўся, што пан Падлоўчы мусіў уступіць Сухавараву і паехаць з ім, каб пазнаёміць яго з паннаю Людмілаю, якою таксама зацікавіўся і Сухавараў. «А, паночку!» – прамовіў пан Падлоўчы. «Ці бачыш, які ён шпаркі? Я заходзіў да пана, каб разам з панам Сухаваравым паехаць, а ён ужо тут». Пан Падлоўчы весела павітаўся са сваім суседам, узяў яго пад руку і павёў да панны Людмілы. «Прошу быць знаёмымі. Пан Лабановіч – прафесор вялікіх букваў». Панна Людміла усміхнулася сваёй прыветнаю усмешку і жартліва прамовіла. «Мы бадай што і знаёмы», і падала сваю мяккую ручку. «Дык наш прафесор шмат дасціпнейшы, як гэта я думаў», прамовіў пан Падлоўчы. «У гэтай ціхай бухце чэрці водзяцца», дадаў і Сухавараў і распусціў свае мокрыя губы у крыху абразлівую усмешку. Сухавараў быў адзеты ў парадны мундзір з бліскучымі гузікамі і звысоку пазіраў на ўсіх тутэйшых кавалераў. Павітаўшыся з усімі, Лабановіч сеў адзін у больш спакойным месцы і стаў прыглядацца да гасцей. Старэйшая пісаранка, як гаспадыня, часта адлучалася. Кавалеры з далікатнасці удзялялі ёй шмат увагі, што придавала ёй гонару і здавальнення. «Ну, як жывяце?» – спытаў Лабановіч Дубейка. «У нас, бачыце, не тое, што ў вас. Публікі многа, паненкі. Як вам падабаецца наша Людміла?» «А чаму яна ваша, а не наша?» – спытаў і Лабановіч. «Ну што ж, дзяўчына як дзяўчына. Вы паглядзіце, як каля яе гэта жалязняк увіваецца. А вам зайздросна? Чаму ж вы не увіваецеся?» «Маё ад мяне не ўцячэ», горда зазначыў Дубейка. «Яму нядаўна абяцаў земскі начальнік пісарскую пасаду». Падышоў Максім Гарошка. «Што вы так рэдка ў нас бываеце?» – спытаў і ён Лабановіча. Максім быў вяртлявы, нізкага росту дзяцюк, з тонкімі чорнымі дугамі брывамі і жывымі вачамі. Ён быў досыць прыгожы хлопец і сярод паненак лічыўся цікавым кавалерам, хоць і нявыгадным жаніхом. Максім любіў весці размовы на грамадскія тэмы. Ён не меў службы. Чаму? А проста таму, што ніякая пасада яго не здавальняла і ніякая прафесія не адпавядала яго поглядам на жыццё. Ён проста быў трохі шалапай і распуснік. У яго быў востры язык і нахіленне да высмейвання людзей. То той, то другі з гасцей падыходзіў да цельшынскага настаўніка і што-небудзь казаў яму.
Саханюк сыпаў жарты паненкам. Да панны Людмілы ён не падыходзіў, хоць спотайку сачыў за ёй вельмі уважна. 27-я частка. Панна Людміла ўжо колькі разоў памыкалася падысці да Лабановіча, бо страціла надзею на тое, што ён калі-небудзь падыдзе да яе сам. Ёй проста было цікава пабачыць, што ён за чалавек. Ну і бервяно нейкае, сама сабе зазначыла панна Людміла. Тым не меней яна папрасіла прабачэння ў свайго кавалера і з мілай усмешкаю падскочыла да Лабановіча. «Можна каля вас прысесці?» – спытала яна салодкім галаском. «Проша, проша!» – прамовіў Лабановіч і падставіў ёй крэсла. «Вы як бы за штось гневаецеся на мяне, праўда?» «Ой, не, барані Божа!» – горача прамовіў шчаслівы настаўнік. «Хіба на вас можна гневацца? Ды за што? Ну, скажыце мне праўду, чаму вы ніколі да нас не зайшлі? Я жыву ўсё ж далёка ад вас, з вамі да сённяшняга дня быў незнаёмы. І так не было здарэння». «А яшчэ якія былі прычыны?» – дапытвалася панна Людміла. «Другіх прычын я вам не скажу. А яны былі? І пра гэта прамаўчу. Ну, скажыце. Ах, які вы нядобры!» «Што зрабіць? І нядобрыя людзі жывуць на свеце». «Не, вы добры. Я чула, што вы добры. Мала што хто гаворыць. Ды яшчэ ці гаворыць? Дык вы мне не верыце? Я і сам сабе не веру». «Вось гэта міла! Як жа вы сам сабе не верыце?» – пытала панна Людміла. «А вось бывае так, што думаеш адно, а робіш другое. Хочаш жыць так, а жывеш іначай. А чаму гэта так выходзіць? А таму і выходзіць, што чалавек па сутнасці сваёй часта змяняецца. На яго мае ўплыў надвор'е, людзі, асабліва ваш брат. І які ўплыў мае на вас наш брат?» Лабановіч падумаў і адказаў. «І добры, і кепскі». «Ха-ха-ха!» – засмяялася панна Людміла. «Няўжо на вас мае ўплыў, як вы кажаце, наш брат? Не верыцца нешта. Вы, выбачайце, дапраўды нейкі святы». «Я ведаю», – з ноткай лёгкага засмучэння сказаў Лабановіч, «што паненкам святыя не падабаюцца. Хоць, праўда, святым я з'яўляюся з вашага пункту погляду». «Не-не, вы не крыўдзіцеся, прашу вас. Я толькі хацела сказаць, што вы, ну, зусім не такі, як іншыя, не такі ў лепшым сэнсе». «Вельмі вам дзякую, але, зняўшы галаву, па валасах не плачуць. І крыўды тут ніякай няма. Людзі часта ўсё жыццё б'юцца і думаюць аб тым, каб святым стаць, а мне гэта лёгка далося». «О, маладзец прафесар вялікіх букваў!» – жартаваў пан падлоўчы, падышоўшы да іх. «Адзін завалодаў паннаю Людмілаю». «Гэта я завалодала прафесарам, проста гвалтам узяла яго, не пытаючыся, ці рад ён гэтаму, ці не рад», – адказала панна Людміла. «Выбачайце», – усміхнуўся Лабановіч і глянуў ёй у вочы так, нібы ён ведае шмат болей таго, як думае панна Людміла. «А ці так гэта?» Дзяўчына на момант замяшалася, потым ускінула на яго свае бойкія вочы і сказала: «Ой, хітры ж вы, хітры! А як вы думаеце, святасць і хітрасць не шкодзяць адно другому?» «О, не, вам яны не шкодзяць». «Ну, гэта іншае пытанне, але ці можна быць святым, астаючыся і хітрым?» «У пытаннях святасці я нічога не разумею», – адказала панна Людміла. «Але пакінем аб гэтым. Скажыце, чаму вы тады так борздзенька ўцяклі? Памятаеце, у Абрама? Я ніяк не думаў спаткаць вас там, і мне стала нялоўка. Скажу вам праўду. Я не хацеў, каб вы падумалі, што я зайшоў туды дзеля таго, каб пабачыць вас». «А хіба вам так непрыемна было пабачыць мяне?» «Вот вы і злавілі мяне. Цяпер выкручвайся, як хочаш», – сказаў, смеючыся Лабановіч. «Вы мне кажаце праўду, чуеце? Чыстую праўду», – горача наступала панна Людміла. «Я проста не хацеў падманьваць вас».
Што гэта значыць? Я нічога не разумею, крыху нахмурыўшыся, сказала панна Людміла. У чым вы маглі мяне падманваць? Усяго ведаць не можна, бо часта веданне разбівае наша шчасце. Цяпер я ўжо зусім не разумею вас. А вы больш размаўляеце з разумнымі людзьмі, параіў ёй Лабановіч. А чым же я вінавата, што вакол мяне дурні? Лабановіч засмяяўся. Кепскага ж вы здання аб вашых кавалерах, і я на гэты раз вельмі рады, што не ў іх ліку. Аб чым гэта галубкі варкуюць? Запытаўся Сухавараў, падыходзячы да іх. Яму было крыху не па сабе, што панна Людміла аддавала перавагу Лабановічу, а не яму. «Прошу сядаць», – паказала панна Людміла яму месца каля сябе. Сухавараў сеў, залажыў нагу на нагу і пакруціў свой чорны вусік. Але пагаварыць яму так і не ўдалося. Гаспадыня запрашала гасцей за стол. Госці ўздыхнулі лягчэй і, няспрытна топчучыся і аказваючы знакі ўвагі адзін другому, рушылі ў другі пакой. Праз увесь доўгі стол цягнуўся цэлы рад бутэлек гарэлкі. Лабановіч сядзеў поруч з Максімам Гарошкам і Дубейкам. Яго суседзі былі добрыя выпівакі і кампанейцы па часці закусвання. Кожная новая чарка давала больш руху, ажыўлення, развязнасці. Шум, смех, жарты поўнілі пакой. Пілі за здароўе пісара, пісаравых дачок. Сухавараў падняў чарку за каханне, Дубейка за панну Людмілу. Госці ўставалі, стукаліся чаркамі, разлівалі гарэлку. Ураднік запрапанаваў заспяваць «Боже, царя храні». Госці мусілі падняцца, рад бы хто ці не рад гэтаму. Максім Гарошка незвычайна ўпадабаў свайго суседа Лабановіча і, развязаўшы язык, плявузгаў рознае бруднае глупства. «Да кожнай бабы падкаціцца можна», – гаварыў Максім Лабановічу. «Я іх натуру ўжо добра ведаю. З выгляду здаецца, а не весь, брыкаецца, абражаецца, а скончыць тым, што прыгорнецца да цябе». «Ну, ведаеце, па некалькіх патаскухах нельга судзіць аб усіх», – сказаў Лабановіч. «На што браць патаскух?» Максім зірнуў на суседа. «Няхай гэта будзе між намі. Мне матушка наша жалілася на свайго бацьку Кірылу. Такі ён, кажа, хваравіты, слабенькі, нічога не можа. Проста шкада яго». «Ну, і я пашкадаваў нашага бацьку», – прамовіў Максім і захіхікаў. «Няўжо гэта праўда?» – спытаў Лабановіч і паглядзеў на Максіма. «А вы думалі, я, Юзеф Прыгожы?» «Вы, прафесарка, як бачу, яшчэ не адукаваны ў гэтым сэнсе чалавек», – сказаў Максім і засмяяўся. «А хіба для гэтага трэба спецыяльныя курсы скончыць?» – спытаў Лабановіч. «Не, для гэтага трэба мужчынам быць», – адказаў Максім. «А не проста разбысціцца?» «Пры чым тут разбэшчванне? Прырода, брат, вымагае гэтага». «Калі за прыродаю пайсці, то можна апраўдаць рознае глупства, асабліва калі пры гэтым пачнеш яшчэ патураць сабе. Вось вы нідзе не служыце, бацька ваш ужо стары, яму трэба ўтрымліваць вас, а вы скажаце, і прырода вымагае таго, каб ён клапаціўся пра мяне. Разумеецца, хіба я прасіў яго, каб ён пусціў мяне на свет. А пусціў, няхай і корміць, няхай патурбуецца. Слухай, прафесор, давай вып'ем на «ты». Максім наліў чаркі, выпілі. «Ведаеш, брат, што?» – пачаў Максім. «Я табе такую маладзіцу расстараюся, што з ёю пазнаеш ты радасці раю». Лабановіч быў ужо досыць п'яны. Яму было лёгка і весела. Перад вачамі снаваўся нейкі прыемны туман і ўсё афарбоўваў у ружовы колер. І гэты самы Максім, і Дубейка, Сухавараў, і наогул усе, праўду кажучы, добрыя людзі. Максім яшчэ зусім малады, ён хлапчук, а што ён за бабамі ганяецца, ды хто ж гэтага не робіць? Ды Максім і іншыя маюць смеласць адкрыта сказаць аб гэтым. А ён, Лабановіч,
Ён шмат горшы ад іх, бо свае брудныя мыслі аб кабетах трымае пры сабе. А ці мала часу забіралі ад яго гэтыя думкі? Ён помніць спатканне з незнаёмаю жанчынаю, што ішла да яго, а ён прагнаў яе. Хіба ён добра зрабіў? Колькі разоў ён каяўся ў гэтым, і мыслі аб ёй распалялі яго. А каму ён аб гэтым казаў? Нікому. А чаму? Ясна чаму. Яму, бруднаму ў такой жа меры, як і ўсе мужчыны, а можа і больш таго, хацелася паказацца чыстым, нявінным, лепшым за іншых. А ён проста манюка, хітрэц, фарысей, ашуканец, прыкіда, фальшываманетчык, бо выдае сябе не за тое, што ён ёсць. Ха-ха-ха, ён пустэльнік, ён святы. Мутнымі вачамі ён накінуў гасей. Уваччу ўсё калыхалася і траілася. І невядома адкуль перад ім з'явіўся вобраз панны Ядвісі. «Ядвіська, мілая, слаўная», – казаў ён у сваіх думках. Ён схіліў галаву і штось думаў. Потым раптоўна павярнуўся да Максіма. «Максім Грэк, вып'ем, брат?» «Вып'ем, прафесар. За здароўе тае маладзіцы, з якою можна пазнаць радасці раю». «Брава, прафесар!» Лабановіч ужо зусім ап'янеў. Праўда, цвярозых тут і не было, апрача паненак. Яны былі толькі вясёлыя, і Саханюка, які гарэлкі не піў. Тым не меней Максім і Лабановіч выдзяляліся сярод гэтае кампаніі. Яны громка гаманілі, разводзілі рукамі і цалаваліся. Саханюк непрыметна падышоў да калегі. «Слухайце, калега, зойдзі на мінутку да мяне». «Чаго? Не пайду. Я яшчэ піць хачу. Хачу пахаваць сельшынскага педагога, бо ён фальшывы. На одну минуточку, калега, выйдем». «Саханюк, милый мой Саханючок, ты мой старейший брат. Я покараюся табе, але стой! Ты, брат, хитер, Саханючок. Я ведаю, ты хочешь от мяне под пьяную руку подписку взять, что я отдаю тебе гарцы. Гарцы ж ты мне и так отдаси, як подарунок к вяселлю». «Правда, правда, брат», – схамянуўся Лабанович. «Жаніся, брат, отдам табе гарцы, бо ты чалавек, а не яловы пень, як думаў я раней». Саханюк под руку прывёў Лабановича ў сваю кватэру. «Куды ты мяне прывёў і на што прывёў? Я хочу да паненак пайсці». «Максим Грэк, свіны ты чалавек, дзе ты?» «Праспіцеся, калега, ну іх, будуць пальцамі паказваць і трубіць на цэлы павет. Рады на язык падняць нашага брата». «Эх, Саханюк, Саханюк, ты і гарцы мае бярэш, ты і чэсць нашу настаўніцкую бароніш. Ты крануў маё сэрца. Жывеш, Саханюк, на многія леты. Жаніся, брат, пладзіся, папаўняй пінскія балоты і валодай імі», – гаварыў Лабанович з канапы, ледзьве варочаючы языком. 28 частка. Першую палескую вясну сустракаў тут Лабанович. Здавалася, што засмучэння, тая паласа тугі, што ўсё зіму не сходзілі з твару гэтага глухога кутка палесся, цяпер прайшлі, бо штось новае і радаснае пачынала вызначацца і ў агульным выглядзе пустэляў балот, і гэтага панурага лесу, і асобных хвой і дубоў, што высока падымалі ўгару свае кучаравыя галовы або адзінока стаялі па краях лесу. Вясна была ранняя, як і звычайна на палесе. У лясах на ўгрэвах снег злазіў борзда, і вызваленая з-пад снегу зямля радасна выглядала на свет жаўтавата-шэрымі плямкамі. Ужо выбіваўся леташні бруснічнік, свежы і сакавіты, сухія галінкі вераску і ягадніку. Побач чыгункі, дзе так прыемна купаліся залатыя косы сонейка, у зацішку зялёных хвой і чырванаватага маладога бярэзніку ужо цягнулася доўгая жоўтая паласа адтаўшай зямлі. Яна шырэла з кожным днём, з кожнай гадзінай.
А каля масткоў на чыгунцы стаяў вясёлы гоман звонкіх кропель, сцякаючых у ажыўшыя рачулкі ручайкі. Засыпаныя снегам шпалы, старыя трухлявыя пні, даўно загубленых дрэў, гнілыя галіны, усё выглядала з-пад снегу і ўсё, здавалася, радавалася, што не апошні раз бачыла сонца. А лес, асветлены і абагрэты сонцам, пазіраў зусім такі весела. І было штось незвычайна прыемнае ў гэтых першых светла-бліскучых іскрынках абуджэння жыцця. У гэтым зямлістым паху прэлых леташніх лісцяў, дзе-нідзе шарэўшых на зямлі. І зусім іншыя струны душы закраналіся гэтым кволым патыханнем вясны. Іншыя парыванні разам з абуджэннем прыроды калыхалі душу ціхаю, няясную песню, ці даўно чутаю казкаю, поўную хараства і чараў, і куды сцягнулі і клікалі. Куды? Можа, да таго невядомага, заўсёды павабнага, нерасчытанага і неадгаданага, закрытага заслонаю ружовых мараў, што ніколі не зліваецца з тваімі жаданнямі. А можа, гэта смутак аб чымсьці такім, міма чаго прайшоў ты няўважна і страціў навекі? Ці гэта адбітак вечнага нездавальнення чалавека, якое выдзяляе яго з круга жывёлін і вядзе па дарозе шукання і ўтварэння лепшых стасункаў жыцця і яго хараства? Ці гэта імкненне рассунуць граніцы свайго кругагляду, каб пазнаць непазнанае, уведаць нязведанае? Але вечныя загадкі жыцця і вечнае наша імкненне іх адгадаць, бо формы жыцця абмежаваны, само ж жыццё не мае граніц. Пасля пісарскага балу Лабановіч некаторы час адчуваў сябе дрэнна. Яму было прыкра, што ён там напіўся, гаварыў розныя глупствы і нават піў за здароўе нейкай маладзіцы. Назаўтра ён раненька вырваўся з хатовіч і бадай што ўцёк дадому. І вось цяпер, на другі дзень пасля п'янства, ён хадзіў па чыгунцы, крыху заспакоены, і ацэньваў свае паводзіны як чалавека і як настаўніка. Яму ўспаміналіся першыя дні прыезду сюды, яго намеры і планы. І цяпер усё гэта так не сходзілася адно з другім і не давала ніякага маральнага задавальнення. Ён чуў нейкі неспакой душы. Яму хацелася кінуць тут усё і ісці. Куды? У свет, на новыя мясціны, і ўжо там пачынаць жыць як-небудзь іначай. Лабановіч акінуў вачамі ваколіцы Цельшына. Цесна, цёмна і пуста. Толькі ветракі, растапырыўшы ўгары два крылы ў бок сяла, мелі такі выгляд, як бы іх уразіла нейкая навіна, і яны, у здзіўленні сказаўшы «О!», застылі ў такім стане. Дом пана падлоўчага і высокая вяндлярня таксама выдзеліліся крыху весялей з купы гэтых саламяных стрэх сялянскіх хат. Няўжо ж яму прыйдзецца жыць тут яшчэ другую зіму? Бо на лета, калі скончацца заняткі ў школе, настаўнік думаў куды-небудзь паехаць. Дом пана падлоўчага глянуў на Лабановіча яшчэ раз і яшчэ, скараючыся нейкаму пачуццю і голасу, ён звярнуў з чыгункі і накіраваўся дадому, паглядаючы то на высокі крыж каля школы, то на дах пана падлоўчага. Падыходзячы бліжэй да іх, настаўнік пайшоў павольней, як злодзей, кідаючы позірк на вокны. Ступіўшы яшчэ колькі крокаў, ён спыніўся. У акне з-за вазону кланялася тая галоўка, якую яму так прыемна было бачыць. Настаўнік пасвятлеўся і рашуча адкінуў клямку на дзверцах веснічак свае суседкі. З таго часу, як вы закахаліся ў панну Людмілу, ужо не хочаце да нас зайсці? Сказала пана Ядвіся, не то шуткуючы, не то сур'ёзна. Лабановіч глянуў ёй у вочы, у гэтыя акруглыя, цёмныя і такія слаўныя, выразныя вочы, на яе чорныя тонкія бровы, якіх ён не бачыў ні ў аднае дзяўчыны, ні ў кога на свеце. Здаецца, ніколі не адводзіў бы ад яе сваіх вачэй. Ён падумаў,
Ніхто цябе не бачыць, ніхто не ведае, якая ты слаўная і мілая, і дадаў: дурні яны. А, сказаў Лабановіч у парыванні нейкай радасці, а ўнутрах яго ўсё дрыжала. Ці толькі свету, што ў пана Людмілы. А вы мне вось што скажыце, калі ўжо вы перастанеце харашэць? Можна было б ужо і спыніцца. Усе думкі аб помсце пані Ядвісе, усе тыя калючыя словы, якія ён думаў не так даўно кінуць ёй, усё цяпер знікла, нібы гэтыя вочы і бровы адвялі іх і пахавалі навекі. Ядвіся сказала: «А калі вы перастанеце быць такім панурым і злосным?» «З таго самага часу, як вы аб гэтым запыталіся». «Не люблю я панураў», – сказала Ядвіся. «Усё здаецца, што яны накінуцца і біць пачнуць». Што зрабіць? Часамі чалавеку так цяжка бывае, так наваліцца на яго гора, што нехаця ляжа чорны цень на твары. «А якое у вас было гора?» – спытала Ядвіся. «Не пытайцеся, ніякага ў мяне не было гора. Хіба вы навядзеце яго на мяне, але гэтага я вельмі не хацеў бы». «Я? Што я для вас значу?» «Усё», – адказаў настаўнік. «Праўда?» – ціха спытала Ядвіся. «Гатоў пабажыцца, аб заклад пабіцца», – пачаў сыпаць Лабановіч словамі, узяўшы жартлівы тон, каб жартамі перакрыць тое, што ішло ад самага сэрца. Пана Ядвіся, як сарна, скокнула да печкі, дзе стаяў пусты кошык. Схапіўшы кош, яна падбегла з ім да Лабановіча і прамовіла: «Сыпце ў кош сваё красамоўства». Яны смяяліся, шчаслівыя, як дзеці. Ядвіся раптоўна стала сур'ёзнаю. «Скажыце», – прамовіла яна, – «каб я вас аб чымсьці папрасіла, ці зрабілі б гэта для мяне?» «Усё, што можна зрабіць, зраблю». «Зробіце?» «Зраблю». Пані Ядвіся апусціла вочы, потым паволі ўзняла іх на настаўніка. «У Гродзеншчыне у мяне ёсць адна дзяўчына». «Ну, вам усё роўна, хто яна. Ёй трэба выйсці замуж. Разумееце? Ёй проста трэба павянчацца, каб у дакументах мець іншае прозвішча. На што? Гэта таксама вам не цікава. Дык ці згадзіліся б вы павянчацца з ёю?» Ядвіся гаварыла самым сур'ёзным чынам. Лабановіч і верыў, і не верыў. Калі гэта ўсё праўда, то, значыць, для Ядвісі ён зусім не патрэбны чалавек. Яму стала так горка і непрыемна. Ён апусціў вочы і, памаўчаўшы, прамовіў з прыметнаю ноткаю нездавальнення. «Аб жаніцьбе, якая б яна ні была, я думаю столькі, колькі думаеце вы аб леташнім снезе». У гэты час у пакой увайшла Габрынька, і размова наконт жаніцьбы на тым і скончылася. «Ну, кажыце, як вам гасцілася?» – звярнуўся да яе настаўнік. Габрынька з жартам і ажыўлена апавядала, як ім было там добра і як не хацелася ехаць сюды. Ядвіся маўчала. Лабановіч слухаў Габрыньку і стараўся не пазіраць на Ядвісю, а яна ўвесь час не зводзіла з яго вачэй, а потым ціхенька выйшла, нічога не сказаўшы. Яна доўга не прыходзіла і вярнулася тады, калі Лабановіч ужо выйшаў і накіраваўся да сябе на кватэру. Настрой у яго быў самы паганы. Ён проста не мог знайсці сабе прыпынку, не ведаў, за што ўзяцца. Прайшоўшыся колькі разоў па пакоіку, ён узяў паперу і пяро і сеў пісаць ліст свайму семінарскаму сябру Янку Дукалу. «Мілы Янка, дзе ты, мілы, белабрысы, дзе ты, адгукніся? Як без цябе тут гарую? Прыйдзі, падзівіся». З гэтае песні пачаў ён, змяняючы яе тэкст. «Абрыдла, брат, мне тут. Усё прыгледзелася і прыелася. Пачынаецца вясна, разам з ёю ва мне абуджаецца і нейкі дух бадзяння. От бы забраў пад паху свае манаткі, пайшоў бы, куды вочы глядзяць. Скончыцца работа ў школе, паеду дадому.
На другі год думаю перабрацца куды-небудзь далей у глыб Палесся. Я пачынаю аналізаваць самога сябе і вынікамі застаюся незадаволены. Тая звычайная работа, якую мы павінны весці ў школе, мне здаецца мала вартоўнай, і калі толькі ёй абмежаваць сваю дзейнасць, то гэта значыць рабіць вельмі мала, бо будзеш заўсёды чуць нейкі недахват. І тады трэба будзе на ўсё махнуць рукою, а каб было весела, прыйдзецца звярнуцца да карт, гарэлкі і праз колькі гадоў зрабіцца поўным вахлаком, што звычайна на кожным кроку і робіцца. Я чую, што ў мяне няма грунту пад нагамі, бо я не намеціў сабе поўнага плана работы. Я, брат, тая муха, што папала пад шкляны каўпак, і свет вакол відаць, і месца ёсць выбіцца з гэтага каўпака, але няма здольнасці папасці ў выйсце. І не адзін такі я. Шумім, круцімся, а толку няма. Можа, каму выпадкова і пашчаслівіцца знайсці дарогу з гэтага каўпака, але пераважная большасць пападае ў сыроватку і трапечацца ў ёй, покі не захлынецца. Яшчэ нічога, калі ўсяго гэтага не заўважаеш і думаеш, што так і трэба. Але вельмі цяжка пачуваць, што цябе пачынае зацягваць балота, і ты ведаеш, што ў гэтым балоце твая грамадзянская смерць. І калі б мяне спытаў хто, што мне найбольш кінулася ў вочы і зрабіла мацнейшае ўражанне за першы год настаўніцтва, я вызначыў бы гэта так: павольнае ўміранне душы і зацягванне сябе балотам. Не, брат Янка, нельга доўга заставацца на адным месцы, бо яно цябе заесць і ашальмуе. Няхай жыве вандроўніцтва. Як я табе і казаў, ва мне з незвычайнай сілай абудзіўся дух бадзяння. Я не знаходжу сабе спакойнага месца. Мяне кудысь цягне і парывае. Часамі проста хочацца зашчаміць сабе галаву і плакаць. Маркотна жыць на гэтым свеце па-нове. Цяпер толькі зразумеў я, якую праўду казаў Гоголь. Напісаўшы гэты ліст, Лабановіч прылёг на канапу і задумаўся. А ўсё гэта я лгу. Не тыя прычыны майго нездавальнення і смутку. І перад ім зноў усплыў вобраз Ядвісі, і зноў аб ёй, толькі аб ёй, пачаў думаць. 29-я частка. «Бабка, дома паніш?» – пытала пана Ядвіся старую Мар'ю. «Не, паненачка, кудысь выйшаў нядаўна». Ядвіся падышла да дзвярэй, прыслухалася, як бы не верачы бабцы і баючыся быць злоўленай, потым ціхенька адчыніла іх, ускочыла ў пакойчык, азіраючы яго цікавым поглядам. Яна падышла да пісьмовага стала і палажыла туды маленькі букетик першых вясенніх красак. Потым узяла асадку, адарвала вузенькую палоску паперы, крыху падумала. На яе губах заблукала усмешка, і яна напісала «Мілы». Паставіла 3 кропкі і дадала другое слово «дурань». Паперачку з напісанымі словамі злажыла ў разгорнутую кнігу, яшчэ раз азірнулася і выскачыла ў кухню. «Глядзіш, бабка, не кажы панічу, што я тут была». «Барані Божа, бабка, не кажы», – сказала і бягом кінулася на двор. Скора дзесь з двара пачуўся яе голас. Яна спявала нейкую песню. Бабка ціха усміхнулася сама сабе і прамовіла ў голас. «Вясёлая, хорошая паненка», і аб чымсьці задумалася. Праз хвіліну бабка сама ўвайшла ў пакойчык. Ёй хацелася дазнацца, якую штуку выкінула там паненка. «Красачак прынесла, няхай падумае пра мяне». Бабка ўзяла ў рукі букетик, паглядзела на яго, паднесла да носа і палажыла зноў на стол. Яна чагось уздыхнула і выйшла. Гэта было на захадзе сонца. Калі ўжо добра сцямнела, прыйшоў Лабановіч. Ён запаліў лямпу, пры яе святле заўважыў кветачкі. «Хто ж гэта палажыў іх сюды?»
спытаў ён сябе самога і стаў разглядаць букетик. Вечар быў цёплы і ціхі. Лабановіч падышоў да акна і расчыніў фортку. Вокны пакояў пана Падлоўчага былі цёмныя. Там, значыць, нікога не было. Можа, яшчэ рана. З двара далятаў сюды шум сельскай вуліцы. Дзесь у канцы вуліцы пілікала скрыпка. Там жа чуўся радасны смех дзяўчат і іх крык і піск. Відаць, за імі ганяліся хлопцы, лавілі і дурэлі з імі. Потым дзяўчаты хорам спявалі вяснянкі. Звонкія, маладыя галасы будзілі спакой гэтага ціхага вечара, і водгулле іх замірала дзесь у соннай цішы балот. На ясным небе загараліся зоркі. Дрыгацелі, свяціліся рознакаляровымі агеньчыкамі, пераліваліся, як бы там трапяталі крыльцамі нейкія дыяментныя матылі. І было штось незвычайна важнае і велічнае ў гэтым далёкім харастве недасяжных зор і ў гэтай маўклівасці цёмнага бяздоннага неба. І перад велізарнасцю і тайнасцю яго заціхаў дробны клопат зямлі. Колькім людскім пакаленнем свяцілі гэтыя зоркі, разважаў настаўнік. Людскія пакаленні даўно сышлі з твару зямлі, і вецер даўно параздзімаў іх магілы і разнёс па свеце прах касцей іх, а яны, спакойныя зорачкі, кожную ясную ночку будуць свяціць сваім немяцежным бляскам. Неўспагаданыя на ўсе мітусінні і трывогі ў схваляванай душы чалавека. А мы перабудзем свой век, колькі нам прызначана. Гэта страшэнна кароткі міг, малюпасенечкае звенца ў бясконцым ланцугу жыцця. І ніякага следу не захаваюць па нас бязлітасныя часы. І ці варта так прырастаць да гэтага жыцця, да гэтага нязначнага моманту ў ходзе часоў? І нейкая туга ахапіла настаўніка. Аб чым? Мабыць, аб тым, што такая мізэрная і нязначная людская доля, людское жыццё. Ён апусціў галаву над сталом і сядзеў нерухліва. Лёгкі раптоўны шолах каля шыбы акна абудзіў яго. Ён узняў галаву, і ў гэты момант на стол упала некалькі такіх жа самых красачак, што былі ў букеце. Відаць, некаторыя з іх не папалі ў фортку, а толькі лёгенька крануліся з шыбак і засталіся за акном. Разважанні аб нязначнасці людскога жыцця былі таксама раптоўна распуджаны чыёюсь рукою, што кінула гэтыя краскі. Лабановіч борздзенька кінуўся да форткі, але там было ўсё ціха, і толькі шумлівая і мнагагалосая вуліца правіла маладыя гімны гэтаму жыццю. «Няўжо гэта ядвіся?» – спытаў сам сябе настаўнік. «Бабка!» – гукнуў ён. «А што, панечку? Ты не спіш яшчэ?» Дзверы скрыпнулі, прыйшла бабка. «Ці ты, бабка, не ведаеш, хто гэта прынёс сюды красак?» Бабка перш прыкінулася, што нічога не ведае, а каб пераканаць у гэтым настаўніка, узяла краскі і стала разглядаць іх. Але, як не хітрыла бабка, настаўнік прачытаў на яе твары, што яна прыкідваецца. «Ой, бабка, грэх табе старэнькай хлусіць і падманваць. Не любіш ты мяне, не шкадуеш. Я ўжо і па той прычыне не паверу табе, што ты знахарка. Ты павінна ведаць». «Ой, панечыку, ну хто ж вам можа прынесці красачак, як не паненка?» «Якая паненка і чаму паненка, а не якая-небудзь маладзіца?» «Хто ж іх, панечыку, ведае? Хто да вас лепей горніцца? Ці паненкі, ці маладзіцы?» Усё яшчэ хітрыла бабка, але я самой не ўтрыванне было, каб не сказаць, яна пачала смяяцца. «Паненка, панечыку, сама сюды забягала і палажыла іх вам, толькі яна, панечыку, прасіла, каб я вам не казала». «Злаўлю яе калі-небудзь?» «Злавіце, панічок, злавіце», – прамовіла бабка, гатовая нават памагаць свайму панічу злавіць паненку. «Чаму ты, бабка, не ідзеш на вуліцу песні спяваць?» Бабка паглядзела на настаўніка, ці праўду ён кажа, ці жартуе. «Няма, панічыку, адспявала я ўжо сваё».
А ці б шкада табе свае маладосці? А што яе, панічыку, шкадаваць? Ці шкадуй, ці не шкадуй, не вернецца назад. А ці хацела б ты вярнуць яе? Панічок, ніколі я пра гэта і не думаю. Нікому яна не варочаецца. Дык трэба, бабка, карыстацца ёю і ўзяць ад яе ўсё, чым яна так міла і люба. Так, панічок, што цяпер страціш, таго потым не знойдзеш. Гэта размова зусім не цікавіла бабку, і яна колькі разоў пазяхнула, і ўрэшце сказала: «Ужо ж, панічок, і позна. Заставайцеся здаровы». Бабка паволі пасунулася ў кухню на сваю печ, адкуль хутка пачуліся нейкія мармытанні, не то яна сама з сабой размаўляла, не то малілася Богу. Узялі яшчэ доўга спявалі песні, ды дзесь з двара даносіўся брэх патрывожанага сабакі. А познены месячык загарэўся залатым пажарам за тым панурым лесам, што стаяў збоку чыгункі, і павольна ўзнімаўся над заспакоенаю зямлёю. Ноч цішэла і глушэла, і цяжэй налягала на зямлю. Настаўнік яшчэ доўга сядзеў каля акна, і розныя думкі падымаліся ў яго галаве. Спаць не хацелася, і ён доўга варочаўся, пакуль сон замкнуў вочы. На століку каля ложка ляжаў букецік завяўшых красак. Вясна ўступала ў сілу. Снегу ўжо зусім не было ў палях. Ажылі балоты. Жаласна застагналі кнігаўкі, цяжка лятаючы над вадою. Высока ў небе звінелі жаваранкі. Абсохшая зямля пачынала іскрыцца зялёным аксамітам кволай пахучай траўкі. То той, то другі з вучняў пакідаў школу. «Вось што, дзеці», — сказаў раз вучням настаўнік. «Сёння па абедзе прыходзьце з рыдлёўкамі. Будзем капаць ямкі, а заўтра ўсе пойдзем у лес, прынясём маладых дрэўцам і абсадзім нашу школу». Дзеці адзін перад другім спяшаліся запэўніць настаўніка, што яны прынясуць рыдлёўкі, і з вясёлым дзіцячым гоманам, як пчолкі з вулля, высыпалі з школы на вуліцу, напаўняючы яе звонкімі, шчаслівымі галасамі. Пасля абеду дзеці весела беглі з рыдлёўкамі ў школу і таксама заяўлялі аб гэтым настаўніку, забегаючы да яго на кватэру. Нават маленечкі Паўлюк Рылка, самы меншы ў школе, горда нёс рыдлёўку, згінаючыся ад яе цяжару. Настаўнік прыйшоў у школу і павёў дзяцей на двор. Разам з вучнямі размеркавалі месцы для ямак. Потым настаўнік назначыў работу вучняў, падзяліўшы іх на гурткі, і сам выкапаў першую ямку, каб паказаць дзецям, як гэта трэба рабіць. «Што гэта вы робіце?» Пані Ядвіся непрыметна падышла да Лабановіча. Гэты так добра знаёмы голас прывёў яго ў нейкае трапятанне. Сэрца застукала мацней. «Хачу па сабе вам памяць пакінуць». «А хіба ж вы паміраць збіраецеся?» — засмяялася Ядвіся. «Я памёр ужо», — трагічна прамовіў Лабановіч. «Дык гэта вас хаваць тут будуць?» — жартавала яна. «Можа, пабегшы паклікаць баб, каб паплакалі па вас? А вы хіба не заплачаце па мне? Дык вы ж усё роўна чуць не будзеце». «Ах, выбачайце», — апамятаўся Лабановіч. «Вельмі дзякую вам за букецік і за тыя красачкі, што праз фортку ўляцелі». Пані Ядвіся прыкінулася вельмі здзіўлена і як бы нічога не разумела. «Які букецік?» «А той самы, што учора вы на стол палажылі». «Ваша бабка ілгарка, і вы самі ілгар», — запратэставала Ядвіся. «Больш ніколі да яе не пайду, і ў вашу кухню не ступіць моя нага. І ў маю фортку не паляціць ні адна краска». Пані Ядвіся павярнулася і кінулася бягом у свой двор. Потым яна спынілася і пайшла зноў да Лабановіча. «Слухайце, вы бралі кнігу, што ў вас на стале разгорнутая ляжала?» «Не, не браў». «Вы не хлусіце?» «Я, здаецца, нікому яшчэ ў форткі не кідаў красак, каб не лгаць».
Пана Ядвіся чагось засмяялася, ніколечкі не пакрыўдзіўшыся. «Хочаце, пойдзем сёння гуляць?» «Пойдзем, пойдзем», – падхапіў настаўнік. «Вы, можа, не поверыце, а ў мяне, чэснае слова, была гэтая самая думка, толькі я не адважваўся сказаць вам». «Дык вы заходзьце да нас». «Абавязкова і з вялікай прыемнасцю». Яна зноў памчалася ў свой двор. Дзеці шумелі, гаманілі, спрачаліся, хвалілі свае і ганілі чужыя ямкі. Лабановіч стаяў шчаслівы, аб чымся думаў, і ледзь прыметная вясёлая усмешка блукала ў яго в вачах і на губах. «Чаму гэта?» – пытала яна пра кнігу, падумаў Лабановіч. «Ці не палажыла яна чаго туды?» І гэтым часам пана Ядвіся кралася з другога ходу, каб тайком выняць з кнігі тую паперку, дзе яна напісала «Мілы, дурань», чаго Лабановіч не агледзеў. 30-я частка. Прымкнуўшы дзверы кухні з двара, Лабановіч борздзенька падбег да сябе на кватэру праз другі ход, што вёў у школу. Ціхенька ступаючы, падышоў ён да дзвярэй і толькі дакрануўся да іх рукою, як у той жа час пана Ядвіся кулём кінулася ў кухню, каб выскачыць на двор. Але дзверы не адчыняліся. Азірнулася, на парозе стаяў настаўнік. «Ах, попалась пташка, стой, не уйдешь из сети, не расстанемся с тобой ни за что на свете!» Спокойно декламаваў Лабановіч, не зводзячы з яе вачэй, любуючыся ёю, шчасліва усміхаючыся. Яна і сапраўды выглядала як злоўленая птушка. Неспадзеўкі, пужлівасць, нейкая вінаватая усмешка разам адбіваліся на яе твары. А круглыя цёмныя вочы пазіралі то на дзверы, то на настаўніка. Адна рука яе была сашчэмлена. Напэўна, там была тая паперачка з 2 словамі. «Нашто вы замкнулі тут дзверы?» – зусім нявінна спытала яна. «А каб тыя самыя ножкі, што прыйшлі сюды праз школу, не выйшлі праз кухню». Лабановіч падышоў да яе зусім блізка. Яна неспакойна заварушылася. «Пусціце мяне!» «Вы моя гостя і нявольніца. Ніякаму на свеце паляўнічаму не здаралася злавіць такую слаўную сарначку, як мне сёння. Дайце ж хоць наглядзецца мне на яе». І ён стаў пазіраць на яе. «Ну, другі раз вы не зловіце мяне». «А навошта мне лавіць, калі я вас ужо злавіў?» Яна раптам кінулася яму пад рукі, каб уцяшы. Але ён крэпка схапіў яе пад пахі і не пускаў. «Што вы робіце?» – з гневам прамовіла яна. «Не смейце дакранацца да мяне!» «Вы ж самі кінуліся мне на рукі», – сказаў настаўнік і пачуў, як збунтавалася ў ім кроў. Лабановіч выпусціў яе і толькі трымаў за руку. Яна зноў стала вырывацца. Цёмна-русыя валасы раскінуліся па плячах пышнымі хвалямі. «Не, мілая палонніца, нічога не будзе, не пушчу». З распушчанымі валасамі, з залітым агнём шчочкамі яна была незвычайна прыгожая, і настаўнік не мог адвесці ад яе вачэй. «Не, слухайце», – тонам просьбы прамовіла яна. «Ніяк я не спадзявалася, што вы будзеце мяне мучыць». «А вы мяне не мучыце?» – спытаў ён і глянуў ёй у вочы. «Выкуп дайце, тады я пушчу вас». «Я не маю чым плаціць», – сказала яна і адной рукой старалася паправіць свае валасы. Настаўнік сумыслу раскідаў іх. «Ах, адстаньце вы!» «Не, не адстану. Каб вы ведалі, якая вы прыгожая з распушчанымі валасамі. Вы заўсёды і хадзілі б так. У маёй мамы таксама былі раскошныя валасы, але доля яе была нешчаслівая», – у засмучэнні прамовіла яна. Лабановічу стала незвычайна шкада яе. Ён выпусціў яе руку, глянуў у вочы. «Бедная вы, мілая, хорошая, слаўная Ядвісечка». «О, усе вы такія гэрады, тыраны!» З нейкаю нянавісцю прамовіла яна. Лабановіч хацеў адказаць, што яна памыляецца, але не паспеў.
Яна раптоўна абхапіла рукамі яго шчокі і, у момант прыблізіўшы яго галаву, пацалавала, а потым сілай адштурхнула яго і кінулася за дзверы. А ён, як бы апалены маланкаю, стаяў на месцы колькі моманту. Потым, як дзікі звер, кінуўся даганяць. Ядвіся стаяла на парозе, трымаючыся за клямку. Яна была зусім спакойная. Калі асмеліцеся пацалаваць мяне, то клянуся памяццю мацеры, я кінуся пад машыну. І цёмныя акруглыя вочы яе бліснулі іскрамі гневу. Мілая, родная Ядвісечка, не, не буду. А пагуляць мы пойдзем? Дурань, злосна прамовіла яна. Потым ускінула на яго свае добрыя, чыстыя вочы, усміхнулася і знікла за дзвярамі, трымаючы ў руцэ вузенькую паперачку. Лабановіч вярнуўся ў пакой, яго рукі і ногі дрыжалі. Ён прысеў каля стала на край канапы і сядзеў, не думаючы ні аб чым. Пасля ўстаў, хістаючыся, пайшоў у кухню, выпіў вады. Унутры ўсё кіпела ад нейкага шчасця і радасці. Што за дзяўчына, што за натура? Колькі разоў паўтарыў малады, шчаслівы настаўнік. Яна любіць мяне. Ці ж можна не любіць яе, гэтую лепшую, прыгажэйшую казку Палесся, Ядвісечка, мілая, любая. Два старэйшыя вучні, якія рыхтаваліся да экзамену, прыйшлі і сказалі настаўніку, што ўсе ямкі пакопаны. Збярыцеся ў школу, я вам скажу, колькі слоў і пушчу дамоў. Вясёлы, дружны шум уварваўся ў школу, звонкія, шчаслівыя дзяціныя галасы напоўнілі ўвесь дом. Настаўнік увайшоў, пахваліў дзяцей за работу і сказаў ім: «Заўтра ўжо кніг не прыносьце, вазьміце колькі рыдлёвак, ён назначыў большых вучняў, і збярыцеся тут. Пойдзем у лес, накапаем дрэўцаў і пасадзім іх у ямкі. Што вы сёння прыгатавалі? А цяпер ідзіце дамоў». Настаўнік не хадзіў нікуды ўвесь вечар. Гэта здарэнне, гэты агнявы пацалунак панны Ядвісі напоўніў яго шчасцем, і яму здавалася, што гэтага шчасця стане надоўга. Ён перажываў кожны момант свайго шчасця, над некаторымі затрымліваўся доўга. Чаму яна сказала, што кінецца пад машыну, калі ён пасмее пацалаваць яе? І нават паклялася памяццю мацеры. Чаму кінула яна яму, дурань, а потым як бы пакаялася ў гэтым і падарыла яму такую добрую усмешку, як бы ёю перапрашала за гэтае зневажанне. Ён хадзіў па пакоіку і ўсё думаў аб ёй, але чым болей думалася, тым больш хацелася яму зноў пабачыць сваю мілую Ядвіську, пачуць яе голас, зазірнуць ёй у вочы, каб прачытаць, што робіцца ў яе душы. Ён часта паглядаў у вокны, каб убачыць яе. Яе імя гучала ў яго вушах незвычайнаю музыкаю і мела нейкае асаблівае значэнне. Назаўтра Лабановіч прачнуўся пазней, бо заснуў толькі тады, як пачало развідняцца. Прачнуўся з думкаю аб сваім шчасці, аб Ядвісе. Ён устаў, калі ўжо ў школе чуліся дзіцячыя галасы. Успомніў, што сёння субота перад вербніцаю, што ў гэты дзень ён скончыць сваю работу ў школе, бо пасля Вялікадня прыйдуць усяго толькі 3 вучні, якім трэба будзе падгатавацца да экзамену. З вясёлым шумам ішлі дзеці ў лес са сваім настаўнікам, збіўшыся вакол яго цесную грамадкаю. Дзень быў ясны, цёплы, нават на Цельшынскай вуліцы падсохла. Сяляне з сохамі, з каробкамі і мяшкамі з аўсом выязджалі на поле. Жалобна крычалі кнігаўкі, снуючыся над балотамі, над вадою, як бы шукалі вельмі дарагую страту і ніяк не знаходзілі. У зацішку на лужынах тужліва кромкалі зялёныя жабы, а далей у балотах, між лесу, пераклікаліся бугаі, бухаючы, як у пустыя кадушкі. Гэтае буханне на далёкай адлегласці будзіла лясы, прадаючы агульнаму настрою Палесся асаблівыя тоны.
Сталыя важныя буслы з незвычайнай сур'ёзнасцю хадзілі па краях балота, або ляталі да гнёздаў на старых хвоях і папраўлялі свае апушчаныя на зіму палацы. Там і сям на ўскраінах лясоў распускались маладыя лісточкі бярэзінак. Жоўтыя пухаўныя каткі звісалі на вербалозінах, купаючыся на сонцы і склікаючы пчолак і шмелікаў. Зялёныя кветачкі павыбіваліся ўжо на свет скрозь сухія высвеўшыя лісці, і прынадныя пахі разлівала ў паветры маладая чаромха. Адны толькі паважныя дубы, узбагачаныя вопытам жыцця за свой доўгі век, не вельмі спяшаліся расчыняць свае покаўкі і выпускаць адтуль свежую зелень маладых лісточкаў, бо дуб – мудрае дрэва, і не паддаецца ён на зман няпэўны ў пачатку вясны. Настаўнік спыніўся з вучнямі на сухім месцы ў лесе і вёў з імі размову аб тым, што бачылі перад сабою, і аб значэнні тае справы, дзеля якой яны прыйшлі. Дзеці рассыпаліся па лесе і агаласілі яго сваім крыкам і шчэбетам. Лабановіч доўга шукаў маладую грушку. Ён хацеў знайсці прыгожанькую грушку і пасадзіць яе на памяць аб сваёй каханай. Знайшоўшы маладое, крыпенькае стройнае дрэва, ён доўга і асцярожна капаўся каля яго, пакуль акуратненька не было яно выкапана разам з зямлёю. Сам нёс яго дамоў, пасадзіў у куточку на школьным двары, дзе болей свяціла сонца, і 2 разы паліў вадою ў гэты дзень. Пасля гарадзіў гэтую грушку высокімі коллямі, каб не патаптала і не паламала яе жывёла. На кожнае дрэва вызначыў ён вучняў, даручыўшы ім догляд за выхаванцамі. Ну, а цяпер, дзеткі, ідзіце абедаць. Па абедзе збярыцеся і прынясіце свае кнігі, бо пасля Вялікадня парассыпаецеся вы па лясах і палях. А хто захоча хадзіць у школы і па Вялікадні, той потым і атрымае кнігу. Прыняўшы па абедзве кнігі ад вучняў і пусціўшы іх на святы, Лабановіч пачуў, як бы яму стала чагось шкада, хоць, праўду сказаць, крыху дакучыла за зіму гэта работа, па 8 і па 10 гадзін у дзень. Ён выйшаў на двор, абышоў пасаджаныя дрэвы, пад некаторымі затрымліваўся даўжэй. Ён часта паглядаў на двор пана Падлоўчага. Вельмі хацелася пабачыць Ядвісю і паказаць ёй гэту слаўную грушку, якую пасадзіў ён на памяць аб ёй. Але Ядвіся доўга не паказвалася на двары. Ён падкаравульваў яе з гадзіну, і калі заўважыў, аклікнуў і папрасіў яе падысці. Яна, радасная і вясёлая, падбегла. «Я хочу показать вам грушку». «А вы не будете ловить мяне?» – з мілай і хітрай усмешкай спытала яна. Ён памог ёй пералезці цераз плот і павёў да грушы. «Гэту грушку я пасадзіў на памяць аб вас». Яна доўга разглядала яе, а потым засмяялася і сказала: «Я вырву яе і выкіну». «Чаму?» «Бо яна такая ж калючая і дзікая, як я». «Пойдзем гуляць сёння?» – спытаў ён. «А вы памятаеце, што я вам учора на гэта сказала? Зрабіце вы тое самае, што зрабілі учора, і тады скажыце мне хоць 10 разоў тое, што сказалі адзін раз». Яна паглядзела на яго строга і прамовіла: «Больш ніколі, чуеце? Ніколі!» Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, спадзяюся, твор вам спадабаўся. Дзякуй за ўвагу, падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі.